избавлення виднее. У этой день кров ягняти землю наполнила зянем. Славлю Тебе, аллилуйя, бо меня избавил, аллилуйя. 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 Смерти крыжовая мука с провином нас откупила. Бог вот свою оказал нам, понесший стал переможцем. Славлю Тебе, аллилуйя, бо меня избавил, аллилуйя. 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 Надеей верных наполнил, как мы поверили в тое, что разом зиму воскреснем и отрываем избавление. Славлю Тебе, аллилуйя, бо меня избавил, аллилуйя. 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 А мы теперь прославляймо святую Пасху Христову, якая усім нам принесла дары безмежного счастья. Славлю Тебе, аллилуйя, бо меня избавил, аллилуйя. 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 Поезу для наших будущих пасхальной радостью вечной, отродженных лаской Твоею, наполни безмежною славой. Во ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амен. Ласка Пана нашого Єсуса Христа і любов Бога Отця і єдність Духа Святого нехай будуть з усіми вами.
вельмі мне радасна заўважыць, што і далей хацелі спяваць. Да? Так рана песня закончылася. І сапраўды, калі спяваць, калі не цяпер, у пасхальную урачыстасць, якая трывае ўжо 8-й дзень, заканчваем актаву у Васкрасення Пана гэтай ужо другой нядзеляй. Але гэта не значыць, што святы у Васкрасення Пана заканчваецца актава, але перыяд велікодны працягваецца, і пра гэта нам будзе прыгадваць наяўнасць пасхалу, сімвалу васкрослага Езуса Хрыста. Браты і сёстры, сённяшняя нядзеля мае яшчэ адну такую прыгожую рысу, якая асаблівым чынам падкрэслілася ў 20 стагоддзі, дзякуючы святой сястры Фаўстыне, дзякуючы благословленному ксяндзу Міхалу Сапоцька і, канешне ж, святому Яну Павлу II папу. Гэта рыса мае назву міласэрнасць. Свята Божай міласэрнасці азначаецца менавіта сёння. Цікава, чаму менавіта ў 20 стагоддзі Бог вырашыў аб'явіцца і сказаць, каб гэта святкавалася. Але думаю, што ёсць у гэтым пэўная сувязь, бо больш складанага, балючага, трагічнага стагоддзя ў гісторыі чалавецтва не было. Не ведаем, якім будзе нашае стагоддзе, таксама бачым вельмі няпростае. І бачым, што Божая міласэрнасць, гэтая рыса, яна, пэўна, самая актуальная для кожнага з нас. Таму давайте разам спяваць, давайте разам прызываць гэтую Божую міласэрнасць, услаўляць яе, але рабіць гэта асабіста, ад усяго сэрца, каб гэта было не проста прыгожае слова, а каб гэта быў досвед асабісты кожнага з нас. Гэтую святую імшу цэлебрую за парафіянаў усіх, за ўсіх тут прысутных, за ўсіх тых, каго мы носім у нашых сэрцах, асабліва за тых, хто Божай міласэрнасці сёння патрабуе найбольш. На самым пачатку давайте усвядомім сабе нашу грэшнасць, слабасць, патрэбу ў гэтай міласэрнасці і перапросім за нашыя грахі. Спавядаюся. Няхай змілуецца над намі Бог усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Христе, змілуйся над намі. Христе, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Хвала на вишенях Богу, А на землі супокой людям доброї волі. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе. Дякуем Тебе,
Божа бясконца міласэрны, Ты праз штогадовае святкаванне вялікай ночы ажыўляеш веру Твайго народа. Просім Цябе, павялічу на сваю ласку, каб мы глыбей спасціглі веліч хросту, якім былі ачышчаныя, магутнасць духа, якім былі адроджаныя, і каштоўнасць крыві, якой былі адкупленыя. Праз Пана нашага Езуса Хрыста, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Читання книги «Дзеяў апостолаў». Браты заставаліся вернымі вучэнню апостолаў і супольнасці, ламанню хлеба і малітвам. І быў страх у кожнай душы. І шмат цудаў і знакаў чынілі апостолы. Усё ж вернікі былі разам, і ўсё ў іх было супольнае. І прадавалі набытак свой і маёмасць. І дзялілі паміж усімі, хто меў патрэбу. Штодня былі разам у святыні, і ламаючы дома хлеб, яны спажывалі ежу ў радасці і прастаце сэрца, праслаўляючы Бога і маючы прыхільнасць усяго народа. А Пан штодня далучаў да іх тых, хто збаўляўся. Гэта Слова Божае. Хвалите Пана, бо навеки милосердность Ягоная. Хвалите Пана, бо навеки милосердность Ягоная. Няхай скаже Израиль навеки милосердность Ягоная. Няхай скаже тепер дома Аарона навеки милосердность Ягоная. Няхай скажут тыя, кто боится Пана, навеки милосердность Ягоная. Хвалите Пана, бо навеки милосердность Ягоная. Моцна штурхнули мяне, каб упаў я, але Пан падтрымаў мяне. Пан сила моя и песня, и Он стал моим збавленнем. Голос радости и избавления у шатрах праведников. Правица Пана чинить чуды. Хвалите Пана, бо навеки милосердность Ягоная. Камень, откинутый будовниками, стал головою в угла. Пан учинив гэта и дивно яно у вачах наших. Вось день, які Пан учинив, будем радоваться в им и веселиться. Хвалите Пана, бо навеки милосердность Ягоная. Читание первого послания святого апостола Петра. Благословленный Бог и Отец Пана нашего Иисуса Христа, які праз вялікую милосердность свою
адрадзіў нас да жывой надзеі праз уваскрасенне Езуса Хрыста з мёртвых, да спадчыны незнішчальнай, беззаганнай і неўвядальнай, якая захавана на нябёсах для вас, умацаваных у сіле Божай, праз веру дзеля збаўлення, гатовага аб'явіцца ў апошні час. Гэтаму радуйцеся, нават калі цяпер і давядзецца троху пасумаваць падчас розных выпрабаванняў, каб правераная вашая вера аказалася нашмат каштоўнейшай за тленнае золата, якое выпрабоўваюць агнём, на славу і хвалу і пашану падчас аб'яўлення Езуса Хрыста. Хоць бы вы не бачылі, любіце Яго, і хоць цяпер не бачыце Яго, верыце ў Яго. Весяліцеся радасцю невыказнаю і найслаўнейшаю, дасягаючы мэты веры вашай, збаўлення душ. Гэта Слова Божае. Радостное свято пасхальная вяры, верные приносят прославления дары. Откупил от вечер Христос наш безвинный, а я для зайцов нас смыл враги провины. Убои великим смерть житё сустрела, хоть померу все ждет, благодари смело. Откажи, Мария, что бачила в дорозе, у вас живый он, ходе быстрый возе. Этому анёлы святами нам стали, только полотноны обратки лежали. У вас Бог Христос, Бог мой и надея, местом же спасания, где Галилея. Заправды вас Господь, это суд правдивый, смерти переможца, ученитостивый. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Ты поверил, Тамаш, тому, что убачив мене, каже пан. Щасливий ти, хто не бачив, а поверив. Аллилуйя. Пан з вами. Читание Святого Евангелия паводле Иоанна. Калі быў вечар таго першага дня тыдня, і дзверы дома, дзе збіраліся вучні, былі замкнёныя ад страху перад юдэямі, прыйшоў Езус і стаў пасярэдзіне і сказаў ім: «Спакой вам!» І сказаўшы гэта, паказаў ім рукі і бок.
Узрадаваліся вучні, убачыўшы пана. Тады Езус зноў сказаў ім: «Спакой вам! Як паслаў мяне Айцец, так і я пасылаю вас». І сказаўшы гэта, дыхнуў і кажа: «Прыміце Духа Святога. Каму адпусціце грахі, таму будуць адпушчаны, на кім пакінеце, на тым застануцца». Тамаш, адзін з 12, называны блізня, не быў з імі, калі прыйшоў Езус. Іншыя вучні казалі яму: «Мы бачылі пана». Але ён сказаў ім: «Калі не ўбачу на руках яго ранаў ад цвікоў, і не ўкладу пальца свайго ў раны ад цвікоў, і не ўкладу рукі сваёй у бок яго, не паверу». І праз 8 дзён зноў былі ў доме вучні ягоныя і Тамаш з імі. Хоць дзверы былі замкнёныя, прыйшоў Езус, стаў пасярэдзіне і сказаў: «Спакой вам». Потым кажа Тамашу: «Дай сюды палец твой і паглядзі на рукі мае. Дай руку тваю і ўкладзі ў бок мой, і не будзь няверуючым, але веруючым». Тамаш, адказваючы, сказаў яму: «Пан мой і Бог мой». Езус кажа яму: «Ты паверыў, Тамаш, таму што ўбачыў мяне. Шчаслівыя тыя, хто не бачыў, а паверыў». Шмат іншых цудаў, пра якія не напісана ў гэтай кнізе, учыніў Езус перад вучнямі сваімі. Гэтае ж напісана, каб вы паверылі, што Езус ёсць Месія, Сын Божы, і каб, веруючы, вы мелі жыццё ў імя Ягонае. Гэта слова Пана. Прысядьце, калі ласка. Вось цяпер мы ведаем, навошта мы збіраемся кожную нядзелю, слухаем Слова Божае, Евангелие. Вот в апошнім сказе мы пачулі навошта. Ведаеце навошта? Дзеля таго, каб вы паверылі, што Езус ёсць Месія, Сын Божы, і каб, веруючы, вы мелі жыццё ў імя Ягонае. Амен. Не, стойце, яшчэ працягну. Але можна было б на гэтым закончыць. Сапраўды. Вось дзеля гэтага мы слухаем слова, каб мець жыццё. Жыццё мець. Хтосьці скажа: «Я ж жыву і жыў яшчэ, і да касцёла не хадзіў, жыў». Гэта не жыццё. Толькі з Хрыстом ёсць жыццё, сапраўднае, у паўнаце чалавечнасці. Гэта не значыць лёгкае жыццё, толькі сонечнае жыццё, толькі адны поспехі, перамогі. Не. Жыццё – гэта штосьці намнога больш багатае, багатае ва ўсе колеры. І цёплыя, і халодныя, і чорныя, і белыя, і яскравыя, і залатыя. Вось гэта жыццё. Мы народжаныя, каб жыць вечна і каб усе колеры зведаць, усё паглядзець, усё перажыць, усё прайсці і жыць у любові, і спазнаць яе у Езусе Хрысце. Вось гэта тое абяцанне, якое запрашае нас да веры. Альбо наадварот, можа, гэта наша вера, яна прыцягнула да нас гэтае абяцанне Божае. Не ведаю, што было раней, яйцо ці курыца, так ці інакш гэта звязана паміж сабою. Калі я веру, нікуды не дзенуся ад гэтага абяцання, якое дае мне Бог. І важна пра гэта не забыць, увогуле, чаго я прыходжу, чаго шукаю. Сённяшняе Слова Божае такое багатае, от кожнае чытанне столькі тэмаў можна прагаварыць, але было б, напэўна, неправільна пра ўсё і ні пра што. Хацеў бы засяродзіцца на Евангеллі, якое мы сёння пачулі. На гэтай сітуацыі мы чуем, што было ў першы дзень, калі Езус воскрос, і на 8-й дзень. Сёння 8-й дзень якраз. Можа, сёння асаблівае свята гэтых тамашоў, якія, можа, трошку прафукалі Пасху, прафукалі гэты першы дзень, то добрая навіна, што яшчэ не канец, яшчэ 8-й дзень ёсць, Пасха працягваецца, яшчэ можна яе, так сказать, ухапіць, перажыць, злавіць, сустрэць гэтага воскрослага. Гэта таксама такая прыгожая навіна. Дзве думкі, такія найбольш кранаюць, найбольш выразна, бачна
у сённяшнім фрагменце Евангелия. Першая рэч. Думаю, што многія з вас, калі уважліва слухалі, заўважылі, што паўтараюцца некалькі разоў дзве рэчы. Першае гэта тое, што ў Езуса былі гэтыя раны на руках і ў баку. Некалькі разоў. Спачатку прыйшоў, паказаў ім рукі і бок. Потым Тамаш кажа: «От пакуль рукі і бок не пабачу, не паверу». Потым зноў Езус прыходзіць, кажа: «Вот мае рукі і бок, давай, дакранайся». Рукі і бок, рукі і бок, рукі і бок, раны. Езус уваскрослы, ён не такі пабіты і страшны, ён прыгожы, але раны на ім засталіся. Ён стаіць жывы з гэтымі смяротнымі ранамі на руках і ў баку. Но я думаю, што вы разумееце, што рана ў баку азначае прабітае сэрца. Не проста бок хацелі прабіць. Да сэрца быў удар гэтай дзідай. Да? І вот Езус з гэтымі смяротнымі ранамі стаіць жывы, але раны гэтыя знакі ёсць. Калі некалькі разоў нешта ў Евангеліі паўтараецца, гэта значыць, што гэта не проста важна, гэта вельмі, вельмі, вельмі важна. Гэта ключовы момант нейкі, на які трэба абавязкова звярнуць увагу. Што раны Езуса ўваскрослага – гэта пэўны, вельмі моцны знак. Гэта такі знак, які мы не можам забыцца, які мы маем бачыць. Нешта падобнае мы можам пабачыць у касцёле, у літургію паўсюль. Бачым пасхал, сімвал воскрослага Езуса. Помніце, што азначаюць гэтыя гвоздзікі убітыя? Вось сюды. Да, гэта раны Езуса. Як Езус меў воскрослыя раны, так і на гэтай свечцы ёсць гэтыя раны абазначаны. Бачым нашу дэкарацыю, гэта ягнятка, пра якое чытаем у кнізе Апакаліпсіса, в апошняй кнізе. Там таксама сказана, што стаіць ягнё, як бы забітае, але жывое. Да? Стаіць. Вось, і бачым адкрытыя прыгожыя вочы, якія глядзяць уверх, скіраваныя да яйца. Бачым прабіты бок, з якога выцякае кроў, вада. Гэта таксама вобраз Езуса. Менавіта штосьці ў гэтым схавана, у гэтым парадоксе, як это можна жыць і быць параненым смяротна. Вот Езус нам гэта сёння аб'яўляе і запрашае нас паглядзець у гэтыя раны. Чаму? Гэта неразрыўна звязана з другім словам, якое паўтараецца ўвесь час. Яно гучыць «спакой вам». Езус кажа «спакой» і паказвае. І зноў кажа «спакой вам» і зноў паказвае. Шалом, габрэйскае слова. Пэўна, усе чулі такое. Шалом азначае мір, супакой. І чамусьці Езус падкрэслівае, запячатвае гэтае слова сваімі ранамі. Як гэта звязана, браты і сёстры? Калі мы гэтага не зразумеем, мы не зразумеем увогуле сутнасці хрысціянства, сутнасці нашай веры. Нашая вера – гэта пра тое, што Бог прыходзіць у нашае грэшнае жыццё, заблуканае, поўнае хаосу, неспакою, граху, і кажа: «Спакой табе я прыйшоў даць». Спакой – гэта сінонім якраз такі гэтай паўнаты жыцця. Спакой – гэта не тое, што мы часта разумеем, што мяне ніхто не чапае, што магу рабіць, што хачу. Да? Спакой, супакой Божы – гэта здольнасць жыць, любіць. Гэта тая сітуацыя, калі я яснымі вачыма гляджу навокал сябе. Гэта сітуацыя, калі я, падобная гэтая ягнятка, гляджу ўверх з надзеяй, гляджу ўперад, калі нішто не забівае маю радасць. Радасць не кажу, што заўсёды мы вясёлыя, а радасць глыбокую, што я жывы, і ніхто мяне любові і жыцця не забярэ. Вось гэта спакой, якога мы ўсе шукаем спрадвеку шукаем, і сёння шукаем. І вот Езус дзеля таго прыйшоў, каб даць нам урэшце гэты супакой. Чаму ж ён раны паказвае? А таму, што гэты супакой каштуе. Ён не бясплатны. Не бясплатны. За яго трэба было заплаціць. Але добрая навіна ў тым, што плаціць прыйшлося не нам. Заплаціў за гэты супакой Езус. Цана гэтага супакою – ягоная смерць, мука, страшэнная мука, дзе ён перажыў, можна сказаць, поўнае пекла
Нават у пэўным моманце крычаў: «Божа мой, Божа, чаму мяне пакінуў?» Ён узяў усё пакаранне на сябе, нашае пакаранне на сябе, так, што нават грэх поўнасцю ўзяў на сябе, што нават не адчуваў Духа Святога і таму крычаў: «Божа, дзе ты?» Вот гэта цана супакою. І Езус прайшоў праз гэта. І жывы прыходзіць вучняў, якія былі вельмі цікавы момант. Дзверы закрытыя з-за страху, яны баяцца ўсяго. І Езус становіцца сярод іх. Я раней думаў, што ён праз зачыненыя дзверы прайшоў, але гэта ў песні такая ёсць. А насамрэч не сказана, як ён праходзіў там насквозь ці не, проста стаў сярод іх і ўсё. Сярод гэтага страху, сярод гэтай цемры, невядомасці, ён проста становіцца сярод іх і кажа: «Спакой вам». Чаму гэта можа зрабіць? Таму што ён вялікі, таму што ён так любіць, таму што ён усё прайшоў і паказвае: «Не бойцеся». За гэты супакой гэта не пустыя словы, што я вам кажу. Это не просто спакойна, усё будзе нармальна, перажывём. Не, кажа, я кажу спакой, таму што я рэальна за яго заплаціў. Вот, пацвярджэнне. Не сумнявайся. Это аплачаны супакой, якога ніхто не смее ў цябе забраць. Я табе яго даю. Я даю табе прабачэнне тваіх грахоў. Прыміце Духа Святога. Значыць, ад мяне нешта залежыць, яшчэ прыняць трэба. Можна не прыняць. Можна все-таки жыць у неспакоі і ў граху. Это іншая гісторыя. І ён скажа: «Прыміце супакой мой». І падчас імшы мы яшчэ перад камуніяй пачуем: «Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам». Кажа: «Прыміце гэты супакой». Але, што цікава, Езус вельмі хуткі. Ён не толькі кажа: «Прыміце», а потым кажа: «Ідзіце і нясіце яго далей». Да? Каму адпусціце грахі, таму будуць адпушчаны і гэтак далей. І падчас імшы таксама маем: «Прыміце супакой». Езус кажа: «Супакой даю вам», а потым перадайце бліжняму знак супакою. Да? Это не просто мила улыбнуцца, перавесці дух. Да? Не. Гэты знак, ён для першых хрысціянаў азначаў тое, што трэба было памірыцца, абняцца. Толькі тады магчыма камунія, калі я прабачу з сэрца свайму брату. І сённяшняе слово нам кажа: першае, прымі супакой, прымі яго у сваё сэрца, павер. Калі табе цяжка паверыць, паглядзі на гэтыя раны. Гэта не пустое слово. А калі прыняў, хутчэй, не чакай, пастарайся, зрабі ўсё магчымае, каб прабачыць тым, хто цябе пакрыўдзіў. Напэўна, ёсць такія людзі, на якіх у сэрцы ёсць крыўда, ёсць якаясьці закрытасць, неахвота нават пра іх думаць. Ідзі, нясі мір. Езус прыйшоў, каб з'яднаць, сабраць усіх сваіх дзяцей у адно. Глядзіце, браты і сёстры, як выглядае сённяшні свет. Вайна на вайне. Чаму? Таму што, па-першае, людзі не прынялі супакою, а па-другое, нават ім у галаву не прыходзіць, што трэба яго несці, што толькі ён ёсць жыццём. А дзе няма супакою, там ёсць смерць, вайна, забойства. Вось сёння Езус прыходзіць да нас і кажа: «Я цябе люблю, супакой табе. Мяне не пужае, што ў цябе дзверы, можа, зачыненыя з-за страху. Хачу, каб ты жыў. Прымі супакой». Нешта разгаварыўся, это была першая думка. Другая каротка скажу. Пра Тамаша скажу. Вот. Падабаецца ён мне вельмі. Чым? Таму што, хоць тут кажуць, он няверуючы, там такі-сякі, ён маладзец, ведаеце, бо ён, вот што немагчыма забраць у яго, а што я б хацеў мець сабе кожны дзень і вам бы пажадаць. Это тое, што ён хоча асабіста сустрэцца з Езусам, дакрануцца да яго, браты і сёстры. Каб у вас запытаў я, вот, ці хацелі б вы сёння вот, Езуса дакрануцца, убачыць яго жывога, вот, як чалавека. Можа, нават не кожны пра гэта думаў, што вот Езуса так намацальна можна сустрэць, ці вогуле хачу. Езус менавіта яго хоча сустрэць. Часта мы думаем, як бы там нашу веру дзецям перадаць, там нашым, не знаю, сябрам, як ёй падзяліцца, што значыць вера, што я хачу перадаць.
Часта мы больш пакланяемся і любім вот увесь гэты вобраз каталіцкі жыцця, нашыя абрады, нашыя традыцыі, гэта ўсё прыгожа, гэта ўсё цудоўна. Мы неяк улажылі сабе, як трэба жыць, і нам здаецца, вот толькі так правільна, і вот добра, каб нашыя дзеці гэта пазналі, каб не нарабілі столькі памылак, як мы, гэта ўсё хорошо. А Езуса, вот менавіта яго сустрэць, вот так, тварам у твар, ці хацеў бы я, ці хачу я так моцна. Вот каб мы гэта не забыліся, бо часта забываемся, што сутнасць, чаго мы слухаем слова, прыходзім, што маем гэтую магчымасць кожны дзень сустрэць Езуса і дакрануцца да яго. Мне здаецца, што калі вот гэта адбудзецца, усё остальное на сваё месца адразу стане. Усё там упарадкуецца. Езуса сустрэць. Вот, каб жаданне гэтае было, я ўпэўнены, што Езус настолькі міласэрны, што калі хоць доля шчырасці будзе у гэтым жаданні, ён абавязкова дасць з сабой сустрэцца і дакрануцца усяго, чаго мы захочам, сапраўды. Вот, і гэтага хацеў сабе і вам пажадаць, каб мы ва ўсёй гэтай прыгажосці і багацці жыцця не забыліся, што сутнасць – гэта асабістая сустрэча з жывым Езусам Христом, якая павінна адбыцца не пасля смерці, якая павінна адбыцца сёння. Амен. Вызнаем нашу веру. Веру ў адзінага Бога. І нябачнага. Сына Божа, адзінароднага, народжанага. Ад Бога, святло ад святла, Бога сапраўднага, творана на Айцу, праз якога ўсё сталася, для нас, людзей, і для нашага збаўлення, зышоў з неба і ўцяляўся ад Духа Святога, з Девы Марыі і стаўся чалавекам, укрыжаваны таксама за нас пры Понскім Пілаце, быў замучаны і пахаваны, і на трэці дзень уваскрос паводле Пісання, і ўзышоў на неба, сядзіць праворуч Айца, і зноў прыйдзе ў хвалі, судзіць жывых і памерлых, і яго валадарству не будзе канца. Веру ў Духа Святого, Пана і Жыватворцу, які з Айца і Сына паходзіць, якому разам з Айцом і Сынам належыць пакланенне і хвала, які прамаўляў праз прарокаў. Веру ў адзіны святы каталіцкі і апостальскі касцёл, вызнаю адзіны хрост для адпушчэння грахоў і чакаю васкрашэння памерлых і жыцця вечнага ў будучым свеце. Праз Езуса Христа, які памёр і ўваскрос, каб падарыць нас вечным жыццём, узнясём да Бога супольныя малітвы. Молимся за святы касцёл, каб ён абвяшчаў людзям радасную праўду аб уваскрасенні Хрыста. Цябе просім. Молимся за святароў, каб яны сведчылі аб уваскрослым Хрысце. Цябе просім. Молимся за людзей, якія займаюць высокія пасады ў нашай дзяржаве, каб іх рашэнні спрыялі дабрабыту і духоўнаму развіццю нашага народа. Цябе просім. Молимся за тых, каго Дух Святы адарыў сваімі выключнымі дарамі, каб сваім служэннем яны заахвочылі ўсё больш людзей да веры ў Хрыста. Цябе просім. Молимся за людзей, якія страцілі надзею, каб воскрослы Христос адарыў іх асаблівай ласкай. Цябе просім.
Молимся об здоровье, Божьем благословении, опеце Мати Божией для Павла, Регины и Павла. Тебе просим. Молимся об доброй операции для Марины. Тебе просим. Молимся за нас, удзельнікаў гэтай святой імшы, каб мы ў штодзённым жыцці з веры чэрпалі сілы для жыцця ў згодзе і любові. Цябе просім. Милосердный Боже, дякуем Табе за ўсе дары Тваёй дабрыні і просім, навучы нас годна іх выкарыстоўваць. Праз Христа, Пана нашага. Молитесь, браты и сестры, каб мою и вашу ахвяру принял Бог, Отец Усемогутный. Милостивый Ойче, прими дары Твоего народа. Учини, каб усе, хто праз визнанне веры іх рост атрымаў новае жыццё, дасягнулі вечнага шчасця праз Христа Пана нашага. Амен. Пан з вами. И с Духом Твоим. У
твоему сердце. Подякуем Пану Богу нашему. Сапраўды, годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы Цябе, Пане, заўсёды славілі, а асабліва ў гэты дзень больш урачыста абвяшчалі Тваю хвалу, калі Хрыстус быў ахвяраваны, як нашая Пасха. Бо Ён сапраўднае ягнё, Ён узяў грахі свету і сваёю смерцю перамог нашую смерць, вярнуўшы нам жыццё праз сваё з мёртвых паўстанне. Таму адкупленае чалавецтва ва ўсім свеце радуецца ў васкрасенню Хрыста, а хоры анёлаў разам з усімі святымі спяваюць Табе гімн хвалы, няспынна усклікаючы. Святы, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей. Хосанна на вышинях, благословленный Той, кто приходит у имя Пана. Хосанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца ўсялякай святасці, таму ў еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Хрыстус уваскрос і спаслаў на апосталаў Духа Святога, праз Хрыста просім Цябе, усемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі дабравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх. Зноў Табе, падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвешаем смерть Твою, Пане Иисус, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего Христа в хвале. Успамінаючы смерць з мёртвых паўстанне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце, удасканаль яго ў любові, разам з папам нашым Львом, біскупам нашым Юзафам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволім убачыць святло аблічча Твайго.
Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным. У еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Христа, з Христом і ў Христе, Табе, Божа Ойча ўсемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала, праз усе векі вечныя. Называемся дзецьмі Божымі і імі з'яўляемся, таму асмельваемся казаць. Отче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди царство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штодневного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим. И не вводь нас в спокусу, але збав нас от злога. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакою дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага, Езуса Хрыста. Пане Езу Христе, Ты сказав апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грахи наши, але на веру костёла Твоего, и будь ласкавы, згодно с Твоей волей, одарить его супокоем и едностью, які живеш и валадарыш на веки вечные. Супокой Пана нехай заўсёды будзе з вами. Перадайте ближнему знак супокою. Вось Езус Христос, баранак Божий, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, шчаслівыя, пакліканыя на вячэру ягоную. Пане, я не варты, каб Ты увайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа моя.
дай руку Твою и уклади у бок мой, и не будь неверующим, але верующим. Аллилуйя. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Аллилуйя! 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 Христос воскрес! О, смерть, где делась смерть ты, где есть твое жало, где твоя перемога? Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Аллилуйя! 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 Христос воскрес! Узрадуйся, узрадуйся, братья, любовью с нами, тому, что воскрес Он. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Аллилуйя! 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 Христос воскрес! Дякуй, Ойче, Тобі за Твоє володарство, де панує любов. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Аллилуйя! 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 Христос воскрес! Дали зим помираем, зим разом жить будем, спевать разом будем. О, аллилуйя! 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 Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес!
атрымала упадку, больш не буду бояться, што можа мне смерць учыніць. Страх свой забуду і Пану, ім заспяваю хвалы. Пану воскрос, Езус живе, зяе промнями ночь. Я не помру, а буду жить, Бог показал свою мощь. Крыж забраваю Пана, папу вести прозяем. Стайно продал кором его, Бога спаляймо все. Ось откинутый Пан стал головою в угла, выслухал просьбу мою. Христос спаление свету, судов на смене на ночь. Зяе темным променем, танчте сегодня яму, разбиты могилы скрепений. Пану воскрос, Езус живе, зяе промнями ночь. Я не помру, а буду жить, Бог показал свою мощь. Крыж забраваю Пана, папу вести прозяем. Стайно продал кором его, Богом спаляймо все. Пану воскрос, Езус живе, зяе промнями ночь. Я не помру, а буду жить, Бог показал свою мощь. Крыж стал брамою Пана, папу вести прозяем. Стайно продал кором его, Богом схваляймо все. Молимся. Просим Тебе, всемогутный Божа, учини, каб прыняты нами пасхальный сакрамент заўсёды быў дзейсным у наших душах, праз Христа Пана нашага. Парафіяльныя аб'явы. Першае. Христос воскрос. Актуальнае заўсёды, асабліва сёння можна і братоў нашых праваслаўных павіншаваць, таксама яны ўжо распачынаюць гэтае святкаванне. Важна дзяліцца радасцю сваёй веры. Шчыры дзякуй вам за прысутнасць, за гэты цудоўны спеў сённяшні, за праслаўленне Бога, за кожную малітву, ахвяру і дапамогу на карысць касцёла і кляштара. Асаблівая падзяка тым, хто прыбіраў касцёл на гэтым тыдні. За кожнае дабро няхай узнагародзіць вас Пан Езус і святы наш айцец Францішак. Дарагія, такая аб'ява ёсць, што з панядзелка 13 красавіка, то бок з заўтрашняга дня, аж па суботу браты капуцыны з нашай парафіі будуць перажываць свае манаскія рэкалекцыі у Ляскоўцы пад Менскам. Таму увесь тыдзень маладзечна без капуцынаў. Не ведаю, ці будзе сонца ўзыходзіць, ці не будзе. Але мы з вами духоўна злучаемся, але таксама просім, каб і вы з намі духоўна злучаліся, каб вельмі просім аб малітве проста, каб сапраўды гэтыя рэкалекцыі былі для нас плённымі, як і для нас, для усіх братоў капуцынаў з Беларусі. Усе больш-менш збіраемся у адным месцы ў гэтым часе. У сувязі з гэтым таксама будуць змены ў раскладзе святых імшаў на гэтым тыдні. Змены такія, што раніцай святых імшаў не будзе, але кожны вечар святая імша будзе. То бок панядзелак, аўторак, серада, чацвер і пятніца святая імша ў нашым касцёле а 18:00. У суботу ўжо будзе і раніцай, і ўвечары. Калі будуць нейкія пільныя, вельмі пільныя патрэбы, вельмі пільныя, то можна тэлефанаваць мне.
На гэтым тыдні адзначаем у чацвер успамін святога Станіслава, біскупа і мучаніка. Пару аб'яў, такіх магчымасцяў, як правесці свой час. Першая аб'ява дарослых людзей і сем'і, якія цікавяцца духоўнасцю святога Францішка Асійскага. Запрашаем на чарговыя выходныя з Францішкам, якія мы з братамі ладзім. Гэтым разам з 19 па 21 красавіка у Баранавічах. З нядзелі вечара па аўторак абед. Это будзе выходныя дні, не працоўныя, таму хто жадае, можа запісацца на сайце парафіі альбо у братоў. Сардэчна запрашаем. Другая аб'ява. У суботу, 2 траўня, это значыць мая, плануецца аўтобусная пілігрымка ў Буцлаў на сустрэчу ўсіх супольнасцяў касцёлаў Беларусі. Кошт выезду 20 рублёў, адпраўленне а 8 раніцы ад паркоўкі ля крамы «Светафор». Запісацца на выезд можна ў нашай краме. Ну, в смысле, у нашай краме, не ў светафоры. І дзве такія падзякі. Першае, дзякуючы вашай шчодрасці падчас акцыі «Велікапостная міласціна» атрымалася сабраць і паспяхова перадаць патрабуючым людзям, жыхарам дому-інтэрнату каля 100 набораў велікодных падарункаў. Ад усяго сэрца дзякуем усім, хто далучыўся да гэтай ініцыятывы. Ну яшчэ таксама мяне часта пытаюцца пасля каляды: брат, дык што там з дзвярыма будзеце? Таму што мы аб'яўлялі, што ўсе сродкі, сабраныя падчас пастырскага візіту, будуць прызначаныя на выкананне і ўсталяванне знешніх і ўнутраных дзвярэй у наш касцёл. З патрэбных 22 000 умоўных адзінак нам атрымалася сабраць 17. Гэта вельмі добры вынік. Сапраўды вялікая падзяка ўсім вам за кожную ахвяру, за кожную дапамогу. Працы па выкананні дзвярэй ужо трываюць. Усталяванне знешніх дзвярэй металічных спадзяемся на пачатку лета. Што датычыць унутраных дзвярэй, матэрыял на іх ужо даўно закуплены. Гэта дуб. Ён сохне, чакае свайго часу. Наш майстар, вельмі добры майстар, ён таксама мае вельмі многа замоваў. Учора быў у Жупранах, ксяндза Артура. Ён там заказаў і амбону, новы алтар. Таму таксама трэба трошку пачакаць, пакуль гэта ўсё выканаецца, але ўсё ўжо падрыхтавана да гэтага. Таксама скора распачнуцца працы па заканчэнні рамонту цэнтральных сходаў у нашым касцёле, а таксама уваходнага парталу. Ну, можа павольнымі, можа маленькімі крокамі рухаемся наперад. Удзячныя за вашу адкрытасць, зычлівасць, за кожную малітву. Гэтай малітвы сапраўды просім. Ёсць рэчы, якія вельмі цяжка пераскочыць, асабліва здачу будынка ў эксплуатацыю. Вельмі няпростая, гэта такая складаная сітуацыя. Але упэўнены, што калі мы, як парафія, будзем маліцца, то ўсё хутка атрымаецца. Дзякуй вам за супольную малітву. Хай міласэрны Езус будзе вашым суцяшэннем, вашай надзеяй, вашым супакоем. Прыміце Божае благословенне. Пан з вами. Няхай вас благословіць Бог усемагутны, Отец и Сын и Дух Святый. Аминь. Идите в супокое Христа. Аллилуйя. Аллилуйя. Дякуем Пану Богу. Аллилуйя. Аллилуйя. Святый Архангеле Михайле, Держи нас у змаганні, супроть спокусов и пасток злого духа. Будь нам оборонен, князю войска небесного, мocою Божию скинь у пекла сатану и інших злых духов, якія нас губу душаў снують по свете. Аминь.
Господь.